Освободите, пожалуйста, зал судебного заседания для оглашения. Як подобрать потребное слово, каб описать невымонный сум. А як передать, чем сегодня есть белорусский суд, где лёсы людей ломаются, обнишеванный прасовный импет. Гэта вычварный словник, жыццё дзіўным чынам складзена ў альфабет. У некий момент люди гэтай системы зловили азарт и загад. То на літару А будзе не алиби и нават не адвокат. Скажем, шчыра, не з іх на угол пачынаецца белорусский суд. Таму А – гэта абсурд, бо ён ад пачатку і да канца абсурд. Бязглуздзіца, але з перапынкамі на абед. Вяршэнства права, але чамусьці не для цябе. Губазік ГБС грае, якой сораму не стае. Дыктатура, даносы і гэтак далей, допыт, дата, дасье. Дзяржава фікцыя, дзе не для ўсіх працуе закон, бо ён джала затрута, якое ёсць з гэтым абсурдным судом. Янг маці не ў знак цішыню разарве вастрыём. Ё чалавек і справа ё. Чын. Месяц прысуд, які назаўжды нас зламаў і змяні. Злосць ад бессілля, вусці, час збіраць камяні. Ідэалогія зграі, лже сведчані, справа не пойдзе ў архіў. Клетка ў зале суда, кайданкі, стома, надрыў. Лава асуджаных, безэмацыйныя словы праз зубы. Мноства прысудаў, прысуды, прысуды, прысуды! Нервы здаюць. Пратаколы, што там вярзе пракурор? Одум бярэ, пераслед, рэпрэсіі, страх, тэрор. Уздых, часамі ўсхліп, учапіцца за ўяўны спадзеў. Фарс мае скончыцца. Факт заўжды сам сябе давядзе. Хлусня ў судзе. Хтось чуе? Хлусня ў судзе! Ціск цэлы дзень. Гэта падвышаны ціск кожны дзень. Час на прысуд! Вырак плюс-мінус падобны ва ўсіх! Што нам замінала спыніцца? Удар пад дых! Эпоха цынічнага часу! Эпітафія гэтай падзеі! Юнацтва нашай надзеі! Не пытайцеся, дзе я? Судебное заседание объявлено закрытым.